Снежань зусім не снежыў, але жыццё ўзімку пакрысе перабіраецца ў жытло. Асабліва гэта заўважна па катах, якія скарачаюць свае шпацыры на двор і ўсё больш уладкоўваюцца па цёплых прытулках нашыя вясковыя хаты. Бывае, аднак, выскачыць каторы, як той хохлік, пад ногі закаберацца, ці скокне знянацку з кніжнай паліцы на мае дзённікі назіранняў, дык тады крыху перасмыкнешся ад нечаканасці. Але потым замілавана пачухаеш падшыванца, ды зноўку возьмешся нешта штукарыць, корпацца з рыбалоўнымі прынадамі, гартаць складанкі вершаў ці слоўнік з нататнікам, а найбольш пазіраць у манітор кампутара ды ляпаць па клавішах. Але гэта калі ў хаце. Бо вось тут якраз катоў прыклад не бяру і ўсё больш часу баўлю на берагах ці ў чоўне. Так мой 2024 і скончыўся. У лодцы ды на рэчцы. Балазе прыстасаваўся, малы чоўнік нават не здзімаць. Упіхнуў у машыну, крыху прымацаваў, каб не згубіўся, ды папёр сабе да жаданае вады. Цягам цёплага лагоднага снежня прызвычаюся да кароткіх вылазак над вячоркам. Раблю гэта не так сабе, бо менавіта ў прыцемках чакаюць на адзначаных бухтах жвавыя шчупакі. Вось так скіну чоўнік на плыткую плынь млявай ад бясконцай адлігі рачулкі, падымуся ціхенька на электрычным рухавічку да бліжэйшай лукавіны, ды удумліва сплынаю ў імжыстым сутонні, што хутка апаноўвае акаляючы сусвет. А на прыкмечанай ямцы таямніча булькну якарам у прадчуванні вячэрняга дзіва, шчупаковых дзяўбунцоў. Раней іх тут можа і не быць, а з'яўляюцца менавіта пад цемнач, быццам расклад у драпежнай сябрыні цяперака такі. У іншы час я б чакаў спаткання з шчупаком большасцю ў дзень, а вось гэткае паўзмрочнае таемства – адметная зімовая асаблівасць. Нават здзіўляешся, што зубаты здольны злаўчыцца схапіць прынаду ў шчыльным цемраве, калі ты сам ужо амаль не бачыш сваё вудзільна. На гэтым развітваюся. Усіх з навагоднімі святамі. Няхай здзяйсняюцца ўсе нашыя спадзяванні.